Звон металу і барацьба характараў. Кожны з удзельнікаў максімальна сканцэнтраваны і накіраваны на рэкорды. Трапіць на чэмпіянат краіны па жыме штангі лежачы — ўжо перамога. Выпрабоўваць свой характар і цярпенне на трываласць ім давялося не адзін год. Абсалютны рэкардсмен Беларусі Сяргей Кузняцоў завярае: гэты від спорту зацягвае. Это интересно, это же смысл жизни какой-то, это хобби. В форме минимально себя держишь все равно, в зал постоянно ходишь, тренируешься, потому что стоит там недели две там не пойти, месяц в зал, и сразу форма пропадает моментально. Чтобы ее вернуть потом назад, это в два раза больше еще надо времени затратить. На хатнім турніры брэсцкія атлеты традыцыйна выступілі вельмі паспяхова. Не выстаялі нават некаторыя рэспубліканскія рэкорды. Павэрліфтэры яшчэ раз даказваюць: чалавечыя магчымасці бязмежныя. Аднак у гонцы за вялікімі лічбамі атлетам даводзіцца выконваць строгія дыеты і рэгулярна хадзіць у трэнажорную залу. Как и в любом профессиональном спорте, конечно, есть какая-то специальная подготовка, это и какие-то диеты, и специальное питание спортивное, и режим тренировок. Ну, у всех атлетов она разная, поэтому, как бы, ну, готовиться, конечно, специфика своя есть. Килограммы показаны, хоть и, скажем так, не очень большое количество участников, большие, были рекорды, и ребята порадовали результатами. Гэта толькі з выгляду яны спакойныя і расслабленыя. На самай справе, прызнаюцца спартсмены, перад кожным стартам вялікае хваляванне. І не заўсёды атрымліваецца падысці да неабходнай вагі. Збіць можа любая дробязь. І ўсе старанні стануць марнымі. Если человек не боится и успокоен, значит, он не готов, как бы, потому что страх все равно в любом случае, мандраж присутствует, как бы адреналин. А если адреналин в крови есть, значит, результат будет. Иногда все равно посещают каждого неудачи, как бы, ну, делаем какие-то выводы, ошибки и на следующие соревнования что-то меняем и по-другому выступаем. Не надо жалеть себя, надо готовиться, вот, пробовать что-то более сложное, непреодолимое, пытаться с этим бороться. Ну и плюс командная поддержка, окружение людей, которые тоже занимаются этим видом спорта, тоже морально подстегивает, помогает. Некаторыя скажуць: вар'яты, іншыя паглядзяць на іх з захапленнем. Пауэрліфтинг — спецыфічны від спорту, дылетантам тут не месца. Зала і метадычныя трэніроўкі для атлетаў — неад'емная частка жыцця. І з кожнай перамогай штанга становіцца ўсё цяжэй і цяжэй, спыняцца не для іх. Алег Завадскі, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».